Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Пачнем гэты аповед з незвычайнай гісторыі. Некалькі год назад у аднаго калекцыянера я ўбачыў незвычайны малюнак. Мне ён быў прапанаваны, каб я мог яго набыць. Малюнак, на якім выяўлена такая дзяўчына і прыгожы незвычайны алень. Было даволі незвычайна, што гэта такое наіўнае мастацтва. І хоць малюнак, падобны сюжэт існаваў у розных краінах яшчэ в 1950-х, 60-х гадах у нашых краях, у розных месцах, але мне назвалі аўтара гэтага малюнка Александр Гагалушка. Пра гэтага чалавека я нічога не ведаў, але хуткі пошук у інтэрнэце мог падказаць, што гэта праваслаўны святар, які хварэў у свой час на няпростую хваробу туберкулёз косці, які не мог маляваць і які не мог служыць, ён не мог хадзіць нават, але мог маляваць. І ён маляваў карціны, і навакольных вёсак жыхары куплялі гэтыя карціны, дапамагалі аўтару, дапамагалі ў непросты час выжыць гэтаму святару. Пагадзіцеся, што гэта незвычайная гісторыя. Але апынулася, што жыццё Александра Гагалушкі яшчэ больш незвычайнае і адметнае. Таму вітаю вас у студыі Павел Каралёў, і мы пачынаем чарговы выпуск праграмы «Сябры Божай радасці». І гэтым разам у нас герой, святар, праваслаўны святар Александр Гагалушка. Я скажу, што ягонае жыццё варта экранізацыі, варта нейкага захапляльнага фільма, бо гэты чалавек пражыў непростае жыццё. Але пры гэтым, што адметна, ён быў жыццярадасны, ён быў чалавекам, які стараўся думаць пра добрае, пра яго казалі ўвогуле, што ён вялікі аптыміст. І, канешне, прайшоў праз усе гэтыя выпрабаванні. І, канешне, не раз ён мог загінуць і памерці, але яго малявала, яго ратавала, канешне, ратаваў Гасподзь, пэўна, але ратавала і улюбёны занятак малявання. Пра гэта мы будзем размаўляць. Фактычна, гэтым выпускам мы так распавядаем пра чалавека, пра якога яшчэ мала хто ведае, а ягоныя наіўныя малюнкі, часта это капійныя малюнкі, але не толькі, яно мне нагадвае ўвогуле творы, немножка творы Язэпа Драздовіча, такія даволі мілыя, адметныя, вельмі такія, незвычайныя. І, канешне, хацеў бы падзякаваць дапамога для гэтай праграмы, выпуск. Я кансультаваўся з племянніцай нашага героя, гэта Вера Івановна Вінсковіч, за што ёй велізарны дзякуй. Шмат карысных звестак, ейныя артыкулы, канешне, вось пра род Гагалушак. І, канешне, хацеў бы падзякаваць унуку нашаму героя, гэта Александр Плаўскі. Чалавек, які таксама рупліва захоўвае, зберагае памяць пра свайго улюбёнага дзеда. Таму дзякуй велізарны гэтым людзям. І, канешне, я скажу, што важна распавесці пра гісторыю сям'і. Справа ў тым, што ў 20 стагоддзі, я ведаю, падчас падрыхтоўцы гэтага выпуску было ажно 4 святары Гагалушак, 4 праваслаўных святары. І, канешне, гэта былі гэтыя сваякі. Пра Александра Гагалушку я яшчэ мы будзем расказваць, але я прыгадаю, што прадзед нашага героя, гэта быў Іван, які прыгадвалі, што загінуў яшчэ на руска-японскай вайне. Але ў таго Івана быў сын Васіль, Мітрафан сын. У Мітрафана некалькі сыноў і ў тым ліку Васіль. І нас цікавіць Васіль Гагалушка, бо гэта быў праваслаўны святар. Зберагліся ягоныя здымкі, і мы можам убачыць на здымках Васіля Гагалушку. І здымак, дзе ён з сынам Пятром і таксама з жонкай сваёй падчас навучання, это перыяд навучання ў такой томскай духоўнай вучэльні.
І я скажу, што каб атрымаць такое духоўнае званне, калі ў сям'і не было грошаў, каб аплаціць гэтую вучобу, то мусіла быць спецыфічнае сваё, таксама як зараз часам, размеркаванне. Трэба было адпрацаваць колькі гадоў на пэўнай аддаленай мясцовасці, куды наўрад ці моцна хацеў якісьці чалавек ехаць в такое далёкае служэнне. І вось наш бацька нашага героя, гэта Васіль Гагалушка, адправіўся ў пасёлак Дальні. Гэта фактычна пад Новасібірскам. Далёкія мясціны. Сёння гэтага пасёлку нават і няма. Просто няма на мапах. І я таксама скажу, што ў гэтым пасёлку, калі ён прыехаў, то Васіль Гагалушка, бацька нашага героя, ён будуе храм. Да таго стаяў проста малітвенны дом, быў збудаваны прыгожы з дрэва, кажуць, з кедру, прыгожы пяціглавы такі пяцікупальны храм. І таксама быў пабудаваны дом святара і дом псаломшчыка. І, канешне, час быў даволі спачатку адносна мірны. Паглядзіце, якое цікавае фота мы можам убачыць, дзе мы бачым менавіта і Васіля Гагалушку, і ягоную жонку Вольгу, і каля Васіля сын Пётр, там ёсць Пётр, старэйшы сын, ёсць унізе маленькі дзіцёнак, гэта наш герой Александр Гагалушка. І таксама мы можам пабачыць Зінаіду Гагалушку, это дачка. На жаль, яна ад менінгіта галавы памрэ, будзе пахавана ў Сібіры. Але вот такое фота збераглося. І я скажу, што часы надышлі няпростыя, адбылася рэвалюцыя, адбыліся змены ўлады розныя некалькі разоў. І, канешне, пачаліся ганенні на царкву, увогуле на вернікаў. І перш-наперш на святароў. І сям'я была выгнана са святарскага дому, пасля была выгнана з дому псаломшчыка. І вось у Васіля Гагалушкі, бацькі нашага героя, яго некалькі разоў арыштоўваюць. І, канешне, арышты адбываліся, вызвалялі праз колькі месяцаў, але пасля, вось, прыблізна 1920 год, каля таго часу адбыўся арышт, з якога Васіль не вярнуўся. Ёсць розныя версіі, як яго маглі арыштаваць. Версія, што ён шоў са службы, дзесьці ў дарозе гэта адбылося. Другая версія, што прыйшлі дадому, арыштоўвалі дома. Збераглося унікальнае ў сямейным архіве відэо, дзе наш герой Александр Гагалушка кажа пра тое, што адбылося далей. Бо мы ведаем, што Васіль Гагалушка не вярнуўся з апошняга арышта. Ён загінуў. Але так вот Гасподзь даў магчымасць выявіць, як жа адбылася гэтая смерць, увогуле, што магло адбыцца, якая гэта пакутніцкая была смерць. І вельмі кранальныя бачым кадры, зараз убачым, як Александр Гагалушка кажа пра смерць свайго таты і што там адбылося. Когда эти слухи дошли, мама немедленно взяла подводу и поехала туда. Это где-то за 14 километров. Полустанок Чебула. Приезжает туда, сразу к следователю. Следователь говорит, да, найдена голова. Она, говорит, на леднике в больнице. Она пошла туда, ее тут пустили. Потом открыли дверь, она увидела, лежит голова, бородка закопыленная, сразу узнала его, упала. Такім чынам мы даведаліся, што Васіль Гагалушка загінуў, і ў гэтым падрасніку, які быў вылаўлены, вось, была загорнута галава бацькі нашага героя, і там былі яшчэ цвікі. І вось ёсць такое меркаванне, ці не цвікамі мучылі яшчэ гэтага святара. І калі мама нашага героя, вось, жонка Васіля, Вольга, прыйшла, каб забраць цела, то яна пазнала, пасля згубіла прытомнасць.
Пасля трэба было яксьці прыйсці дадому і распавесці пра гэта дзецям. І ёсць згадкі, што і дзеці згубілі прытомнасць, потому што дазналіся пра смерць свайго таты. І скажу таксама тое, што ўсё ж цела Васіля Гагалушкі не было выдадзена. Хоць абяцалі выдаць цела для пахавання, і мы не ведаем увогуле, ці цела тое было як бы адшукана. Але калі жонка святара Вольга прыйшла зноўку, ёй сказалі: мы уже пахаранілі і не смейце іскаць. Гэта была пэўная такая пагроза. А цела не аддалі, магчыма, з-за таго, каб не было ропату, каб не было вось гэтае такое шанавання, вось, каб бо мноства людзей чакала ўжо ў царкве, каб пахаваць свайго пастыря. І я скажу, што магіла Васіля Гагалушкі так і не адшукана, так яна і не знойдзена. І пра яго увогуле было вельмі мала звестак. Зараз пра яго ўжо крыху больш кажуць. І ці не варта зрабіць у роднай мясціне Васіля Гагалушкі, гэта вёска Бабры Лідскага раёна, там збярогся даволі прыгожы храм, гэта Крыжаўзвіжанская царква, прыблізна 1810 года. Адметны храм. Ці не варта зрабіць так, каб там была кінатаф, як пустая магіла, напамін пра Васіля Гагалушку, які вось з гэтай вёсачкі паходзіць. І каля той царквы яшчэ адносна недаўна стаяў велізарны дуб, якому было некалькі стагоддзяў, а то і больш крыху. На жаль, дуб загінуў, вось, і зараз гэтая мясцінка, вёска Бабры, да якой не проста дабрацца, але вельмі адметная гэтая вёсачка. Варта яе наведваць, калі хто будзе вось на Літчыне, то ведайце, што гэта месца звязана з гагалушкамі. Я таксама скажу, што туды, вось у гэтую вёсачку, на заходнюю Беларусь вярнулася сям'я святара, гэта Вольга і ейныя дзеці. Гэта быў Пётр, гэта быў Александр, нарадзіўся яшчэ у свой час хлопчык Міхаіл, вось, і дзяўчынка Любоў. Пра Зінаіду я ўжо казаў, што яна пахавана была ў Сібіры. І уявіце, канешне, не проста, як было жонкі Васіля, Вользе, маме нашага героя, колькі ёй давялося перажыванняў, бо мы яшчэ будзем казаць пра сыноў ейных, але і пра дочак. Дык вось, тым не менш, ёсць такія звесткі. Калі яе запытваліся, чаму ты так любіш язмін? Вось гэтую казалі, што гэта ж такая сціплая кветка, язмін. А бабуля усміхалася і адказвала: вельмі шмат успамінаў звязана з гэтай кветкай, успамінаў аб дзядулі, аб нашых сустрэчах у маладыя гады. Я скажу, што у нашага героя быў родны дзядзька. Памятаеце, я казаў, што у Александра Гагалушкі тата святар Васіль, які загінуў, але у таго Васіля быў родны брат Адам, і гэта таксама быў святар. І у свой час ён служыў псаломшчыкам, гэта была вёска Андроны Пастаўскага раёна, пасля гэта былі іншыя мясціны, пасля Адам стаў святаром. Ён, дарэчы, служыў славутая Шаркаўшчына і служыў быў у царкве, служыў пасля смерці Канстанціна Жданова. Гэта быў святар, які адзін з першых пакутнікаў на нашых земель пасля падзею 1917 года. Там была жудасная пакута гэтага Канстанціна Жданова. І дзядзька нашага героя служыў менавіта ў гэтай царкве. І цікава, што у дзядзькі нашага героя доўгі час не было дзяцей, і ёсць згадкі, што 14 гадоў сям'я чакала дзіцёнка, малілася Богу, шанавала ў малітвах Серафіма Сароўскага. І так сталася, што у Адама нарадзіўся сын. Назвалі яго Серафім Гагалушка, і пасля гэта стаўся адным са святароў. І фактычна стрыечны брат нашага героя Александра гэта Серафім. І Серафім служыў у розных месцах. Ён увогуле, у яго была
ён быў палонны ў другую сусветную вайну, у палоне нямецкім, быў на прымусовых працах, быў настаўнікам. Яшчэ да таго, як ён стаў святаром, ён сустрэў прыгожую дзяўчыну і сваёй будучай жонцы ён напісаў ліст, дзе не толькі прызнаваўся ў пачуццях, а галоўнае, рабіў прапанову рукі і сэрца. Вот так вот у пісьмовай форме. Яна яму даслала адказ таксама ў лісце. Як доўга гэты Серафім Гагалушка не вырашаўся адкрыць гэты канверт. Што ж там напісана? А ён напісаў, што ён прапановвае, каб яна была жонкай, але папярэджвае яе, што вельмі верагодна ён стане святаром. А стаць святаром у той час гэта выпрабаванне, гэта можа быць все, што заўгодна, гэта ганенне. Яна пагадзілася. Мы прыгадваем вось Серафіма Гагалушкі добрым словам, пра яго вельмі шмат добрага людзі казалі. Служыў ён у Язнінскай Спаса-Преабражэнскай царкве, гэта Міорскі раён, служыў увогуле больш, чым там фактычна 30 гадоў. Служыў пасля ў горадзе славутым, горадзе Глыбокае таксама. І ў тых мясцінах і памёр, і быў пахаваны в 1997 годзе. Мы ж прыгадваем яшчэ брата нашага героя Петра Гагалушку. І гэты чалавек служыў у розных мясцінах, спачатку псаломшчыкам, пасля святаром. Гэта Радзівонішкі налічанне, гэта славуты Лаўрышаўскі манастыр, прыгожае адметнае месца. І, дарэчы, Пётр Гагалушка меў такі талент, ён працаваў з дрэвам, выразаў з дрэва і прыгадваюць, што вісела прыгожая панікадзіла ў Лаўрышаве, у гэтай царкве. Вось таму мы з вамі прыгадваем гэта. Прыгадваем таксама тое, што ў Віленскім духавым манастыры, славуты Віленскі свята-духаў манастыр, ёсць працы Петра Гагалушкі, і гэта такая царкоўная кніга спеву, бо Пётр, ён быў, можна сказаць, і кампазітарам, самавук такі, бо ён было шмат нотаў. Вось па гэтых нотах спявалі, гралі і ў Лаўрышаве, і ў Вільні. І пасля вось гэтая кніга з нотамі, прыгожа такая, быў зробленая, вось аформлена Петром, яна была перададзена ў Віленскі свята-духаў манастыр. І там дзесьці і зараз захоўваецца. Ну, а сам Пётр Гагалушка пахаваны, як ягоная матушка, жонка Ксенія, пахавана менавіта ў Лаўрышаве. Яшчэ адметны момант. У сям'і яшчэ Васіля Гагалушкі па ягонай замове была зроблена незвычайная ікона. На гэтай іконе святыя, але яны ж апекуны сям'і Васіля Гагалушкі. І цікава, што кожны ў сям'і быў адлюстраваны свой святы. Васіль, вось, канешне, княгіня Вольга, там Александр Неўскі, вось, і таксама і Любоў, і Пётр з ключамі ад рая. Вось такі незвычайны абраз. Сёння ён захоўваецца як рэліквія у родных Александра Гагалушкі. Гэта, канешне, унікальная праца. Мы вот гэтую выяву з вами зараз і ўбачылі. Таксама скажу, што Александра і Міхаіла, калі Пётр стаў святаром, то Александр і Міхаіл спачатку былі ў прытулку ў свята-духавым манастыры у Вільні. А пасля, канешне, Міхаіл вучыўся у Варшаве, вучыўся на багаслоўскім факультэце. І вось што важна сказаць, нашы дзеці нашага героя Васіля Гагалушкі, дзеці, ведаючы, што тата так вось загінуў падчас вось гэтых выпрабаванняў, прычым так жудасна загінуў, так яго забілі. Але, в прынцыпе, амаль што кожны звязаў сваё жыццё з царквою. І таксама скажу тое, што Міхаіл, ён вучыўся на двух факультэтах, багаслоўскім і педагагічным. Дарэчы, на здымку мы можам убачыць брата нашага героя, Міхаіла Гагалушку, паглядзіце прыгожы здымак. На гэтым жа здымку, дарэчы, ёсць святар, вось Ян Наўроцкі, які служыў у Ружанах. Ну, таксама даволі славуты чалавек. Дык вось,
Михаил Гагалушка, на жаль, загінуў. Ён абраў свой шлях менавіта са школаю, стаў педагогам, настаўнікам, там, завучам. І, карацей, ён загінуў у першыя дні вайны. Кажа, што нават нібыта у самы першы дзень вайны, менавіта ўжо ў 41-м найбольш верагодна годзе, быў забіты немцамі. Дзесьці пад Баранавічамі, у тых краях. Таксама скажу тое, што Любоў Гагалушка, жанчына, якая сестра нашага героя, яна звязаная з царквою такім чынам, што яе быў прыгожы голас, яна прыгожа спявала, шыкоўная сапрана, і яна была псаломшчыцай, рэгентам, і нават спявала ў Гродна, і нават пэўны час у такім архірэйскім хоры. Дык вось, Александр Гагалушка вырашыў стаць таксама псаломшчыкам, і яшчэ да вайны, яшчэ ў 1930-х гадах ён служыць псаломшчыкам. Таксама ён такая віленская духоўная семінарыя вучыцца пэўны час там. А яшчэ, канешне, ён завяршыў мастацкія курсы імя Смуглевіча ў Вільні. І дзякуючы гэтым курсам ён ратаваўся пасля, бо звязаў сваё жыццё і з мастацтвам. Служыў ён псаломшчыкам у розных месцах. На працягу прыблізна 4 гадоў гэта была Ліда. Таксама гэта былі месцы каля стаўбцоў Стары Свержань, ён кажа. Ну, магчыма, і ў Новым Свержані, канешне, таксама, вось, у тых мясцінках. Аднак падзеі адбыліся так, што ў 1939 годзе пачынаецца Другая сусветная вайна. Чырвоныя войскі завітваюць, прыходзяць. Вось, вядома, такім паходам ідуць па розных гарадах заходняй Беларусі, але вось гэты працэс быў звязаны з тым, што шукалі шкоднікаў, шукалі людзей, якія могуць перашкодзіць гэтаму працэсу. І вельмі часта вось атрымалася, што Александр Гагалушка, на той час проста псаломшчык у царкве праваслаўнай, ён быў арыштаваны, моцна быў збіты, яму разбілі галаву. І пакуль яго з Свержаня везлі да стаўбцоў, то праязджалі раку Нёман. І вось фактычна была нават думка ў тых людзей, которые арыштавалі вось Александра Гагалушку, нават яго утапіць у тым Нёмане. Але перадумалі і павезлі ў Стоўбцы. Там ён прабыў паўгады, пасля быў накіраваны ў Мінск. Вось, і ўрэшце рэшт атрымаў прысуд 8 гадоў лагероў. Котлас, Комі, карцей, розныя далёкія месцы. І, канешне, вельмі непроста было, бо прыгадваць, што ў камеры былі настолькі перапоўнены, што можна было ляжаць толькі на баку, і быў стараста ў камеры, які праз пэўны час даваў загад, і людзі пераварочваліся на іншы бок. І, канешне, у далёкі поўнач, Сібір, куды быў адпраўлены наш герой, там былі жудасныя умовы. І тэмпература падымалася 54 градусы мароза. Была ноч, калі было ўночы 45 градусаў звонку, а ў бараках, бо там былі велізарныя шчыліны, дзіркі, а ў бараках было 32 градусы мароза. Хто заснуў у той ноч, той, в прынцыпе, і загінуў, памёр. Наш герой увесь час варочаўся, вось, і яму ўдалося выжыць. Не змерз. Таксама бывала так, што спалі проста адзін на адным. І праз пэўны час той, хто версе, той шоў наніз, той, хто сярэдзіне наверх. Вот нейкім чынам людзі умудряліся выжыць у гэтых вельмі непростых жудасных умовах. Прыгадваў наш герой пра тое, што был барак, які плаваючая падлога была. Бо калі падымалася ўзровень вады, і падлога падымалася таксама. А калі апускаўся ўзровень вады, то і падлога апускалася. І што тут скажаш? Дамо слова Александру Гагалушку, які кажа пра тое, як непроста было людзям на гэтых працах, вось у гэтым заключенні. Остальные работяги на лесоповал ходили. Зимой это было мучение. Снег 1,5-метровый в лесу. Надо было до корня раскопать
и пилить вручную. Мастера, да, мазали дегтем лицо, руки и так вот спасались. А в дождь у них такое было гасло. У природы нет плохой погоды. Дождем идут, работают, раскапывают снег, пилят, а потом мокрые приходят, ложат на трубы на эти, они не приезжают, только распарутся, и мокрые назад надевают телогрейки и опять лез. Это мученики были. Многие загибались. Там загибались или иногда позже там это Севжелдорлаг, Северный железнодорожный лагерь. Там проводили их железную дорогу, и там под каждой шпалой труп. Там две были группы гробовщиков. Нечего ли гробы делать. Как ящики закапывали. Так загибались люди. Ну і, канешне, прыгадаем тое, што некаторыя спрабавалі ўцячы, і нават многія кажуць уцякалі, але тайга і выратавацца было вельмі складана. Ну і таксама скажу тое, што сустрэў ён там чалавека у заключэнні, гэта быў латыш з прозвішчам Пуцята, які казаў, што нават ён расстрэльваў гэты чалавек царскую сям'ю. Гэта цікавыя такія звесткі. Мы не ведаем, ці праўдзіва тое, ці быў гэты Пуцята сярод тых, хто расстрэльваў, а можа і не, можа гэта такая ягоная была думка, але Александр Гагалушка пакінуў такія радкі. Ну, ён узгадваў, што гэты Пуцята казаў: я расстрэльваў царскую сям'ю, і ему кажуць: так а за што ж цябе пасадзілі, калі ты такое рабіў? Ён кажа: а за тое, што я міма выстреліў. І кажа, што ён мусіў страляць у малодшую дачку. А яна пачала прасіцца: пашкадуйце, кажа, просіцца. І я, кажа, вот этот Пуцята, міма выстреліў. Мяне за гэта арыштавалі. Ну, вот такія ёсць цікавыя звесткі. Я скажу, што, канешне, ратавала нашага героя маляванне, бо ён змог уладкавацца пры клубе, маляваў партрэты для сцен газеты, розных перадавікоў. Вось цікава, што аднойчы да яго прыйшоў шафёр і кажа, што мне трэба на правы фотокартку. Няма магчымасці нідзе сфотаграфавацца, намалюй. Наш герой кажа: ну такую картку не прымуць намаляваную ў ДАІ. А той кажа: мяне ДАІ і даслала да мастака, што ты намалюеш. І той взяў маленечкі аловачак з іголку і намаляваў з натуры. І пасля той шафёр прыйшоў, кажа: прыняло ДАІ, выдатна, добра сказала. Ну і, канешне, за такую магчымасць маляваць, ну, вот, людзі прасілі з той ці іншай нагоды, Александр Гагалушка мог атрымліваць хоць нейкую дапамогу таксама. Ну і 1941 год, вайна зноўку распачалася, але ў той час, як жыхара заходняй Беларусі тады лічылі, што, маўляў, паляк, прыйшла амністыя для жыхароў польскай нацыянальнасці. Але польская нацыянальнасць толькі ў тым, што ён жыў у заходняй Беларусі. Яго амністіравалі і фактычна вызвалілі. Многіх ягоных сяброў таксама па гэтай амністыі вызваляюць і дазваляюць ехаць, ну, нібыта куды хочуць. Яны ўсе выбіраюць Узбекістан па адной простай прычыне. Ёсць такая цытата: каб пагрэцца, запісаліся ўсе ва Узбекістан, і нас цэлы эшелон накіравалі на Узбекістан. Ташкент, Самарканд. І людзі проста хацелі атагрэцца пасля Сібіры. Але там была настолькі велізарная спёка, а ў гэтых вагонах пакуль ехалі ў тыя месцы, што людзі нават вылазілі на вагоны, прывязвалі рэмнямі да трупаў, вось, каб не ўпасці. І наш герой казаў, што спёку было для яго горш пераносіць, чым холад. І это не тое, што ён з'ехаў кудысьці, яму давялося ўсё роўна цяжка працаваць, і там, ва Узбекістане, ён збірае бавоўну. І кажа, што гэта была пекельная праца. Трэба было назбіраць уручную 60 кілаграмаў. Таксама быў вартаўніком. Таксама ў Узбекістане хварэў на тыф і ўвогуле цудам застаўся жывы. Ну і, канешне, такіх гісторыяў даволі немала.
У тым Узбекістане адбылася незвычайная гісторыя, што начальнік адной з турмаў папрасіў, каб той, наш герой, намаляваў дыван насценны. Александр Гагалушка малюе гэты дыван, таму начальніку ён падабаецца гэты дыван, і ўрэшце рэшт наш герой змог магчымасць атрымаць пэўныя харчы, вось, каб нейкім чынам выжываць. Бо ўвогуле ў заключэнні, у турме, а пасля на высылцы ён быў такі маласільны, фактычна, такіх часам называлі дахадзякамі. І так ён у нейкім сэнсе выжыў. Стала вядома, што пасля арышту Александра Гагалушкі яшчэ в 1939 годзе урэшце рэшт ягоная сям'я была дэпартавана, высыльная. Вось, і гэта сям'я атрымала высылку, мама нашага героя, вось, ейныя дзеці атрымалі высылку у Казахстан. Пра гэта даведваецца Александр Гагалушка, спісваецца з імі, прыязджае да іх, жыве, працуе, і пасля вайны яны вяртаюцца зноўку ў Беларусь, у родную месца Ракавічы. Ракавічы для іх месца, дзе служыў Пётр Гагалушка, брат нашага героя. Збераглася царква Раства Багародзіцы, 1910 гады прыблізна. Вось, і таксама, забегаючы наперад, скажу, што ў гэтай царкве Александр Гагалушка таксама праслужыць, уявіце сабе, 48 гадоў, з 1950 года па 1998. Но спачатку ён як псаломшчык всёшку астаецца псаломшчыкам, але пасля у тыя Ракавічы, у той момант, калі быў там і наш герой, прыязджае такі лідскі епіскап, уладыка Варсанофій Грыневіч. І гэты чалавек знайшоў паразуменне з Александром Гагалушка, бо і той архірэй прайшоў лагеры, заключэнне, салаўкі, ведаў, што гэта такое, і кажа такое слово: «Ты ў святары не думаеш?» А наш герой адказвае: «Гэта моя запаветная мара». І ўрэшце рэшт яго адпраўляюць, ён едзе на месячныя курсы пастырскія Гродна, здаў добрыя экзамены, і пасля гэты архірэй кажа: «Паязджай домой, а ў чацверг прыязджай ужо жанаты». Бо мы ведаем, што праваслаўнай царкве прынята, што святары гэта мусяць быць жанатыя людзі. Вот так вот. А ў чацверг прыязджай жанаты. Што рабіць? Прыйшла на дапамогу, як у той песні, памятаеце, Касюяська Нюшыну. Вось, і мама кажа, што ёсць добрая дзяўчына Валянціна Івановна Карней. І той наш герой пайшоў, пазнаёміўся, і ў хуткім часе, вельмі ў хуткім, адбылося вянчанне. Прычым вянчанне адбылося ў вёсцы Бабры Лідскага раёна. Мы пра гэтую вёсачку ўжо прыгадвалі. І рукапалажылі яго ў д'якана, праз некалькі дзён у святары. Вось, служыў у Радзівонішках Лідскага раёна, там ёсць такая царква Успенская, 1860-х гадоў, а пасля зноў прыехаў ён у Ракавічы. І скажу, што наш герой меў вельмі няпростае здароўе. Ён хварэў на туберкулёз косці. Ён фактычна, яму было цяжка перасоўвацца, цяжка хадзіць. Пэўны час ён увогуле мусіў пакінуць служэнне ў царкве, бо калі ж выходзіш, трэба выносіць святыя дары. Вось, гэта было яму цяжка рабіць. Ён не служыў у царкве. Ён стараўся лікавацца, паехаў у санаторый нейкі, каб там вось, дзе лечыць гэтай хваробы. Давялося пасля год лежаць цалкам, не встаючы. Год. Блізу года. У яго запытваліся, як вы год вытрымалі. І ён кажа: «Ну а што зробіш? У шахматы рэзаліся, гралі». Вось, ён меў такі цудоўны магчымасць, вельмі такі таленавіты чалавек. Ён рабіў вазы, рабіў такія скрыначкі, шкатулачкі. Прычым з чаго рабіў? Распавядаюць, што гэта былі савецкія паштоўкі, яны плотныя былі такія. Ён з гэтай паперы рабіў дзівосы. І не толькі з паперы, з дрэва таксама. І, канешне, ён маляваў творы. Вельмі мілыя, рамантычныя, сказак.
А ў кожнай сялянскай сям'і вясковай людзі былі змучаныя войнамі, рэпрэсіямі ў свой час. І ва ўсім хацелася, ведаеце, такой кавалачак, каб был штосьці мілае, прыгожае. Пройдзеш каля гэтага ў сваім доме, каля гэтага малюнка, і сэрца адтайвае, прыгожа, добра. Часам можна назваць, што это такая народная тэрапія, каб прыйсці ў сябе пасля гэтых выпрабаванняў. І вось такія вельмі мілыя, добрыя творы, прычым дываны нават размаляваныя. Вось, ён малявал, і людзі яго падтрымлівалі і куплялі гэтыя творы. Тым самым святар мог увогуле... Это была адзіная крыніца даходу на той час. Вось як бывае. Ну і, канешне, маляваў ён таксама і іконы. Давайте мы з вами зараз убачым некаторыя ягоныя малюнкі. Таксама Александр Гагалушка добра граў на музычных інструментах. Гэта была балалайка, домра, гітара, баян. І нават некаторы час ён мог пры школе выкладаць музычныя інструменты. І ў перыяд, калі былі ганенні на царкву, а ён некім чынам, царква ў Ракавічах збераглася, не была зачынена. І як выкладчык у тым ліку быў. І для многіх людзей гэта быў такі выдатны пастыр. Ну і таксама скажу тое, што прыгадваюць, што каля ягонага дома збіралася мясцовая інтэлігенцыя, ігралі ў шахматы, размаўлялі. Карацей, святар стаўся такі, мясцовай не тое, што зоркай, але чалавекам, які для многіх займаў велізарнае месца. І зараз, дарэчы, я быў у вёсцы Ракавічах, прыгадваюць все з любоўю гэтага чалавека. Ну і таксама скажу тое, што былі ў яго хобі розныя, канешне, рыбалка. І прыгадваюць, што яшчэ на высылцы, пасля ў Казахстане, калі быў, вось, ён мог умудряцца вылавіць столькі рыбы, настолькі многа, вот колькі змож унесці, столькі вылоўліваў. Таксама часам дакараюць святароў за багатыя аўтамабілі. У нашага героя быў сіні запорожец. Вось такая машинка, на которой ён ездзіў, вось, і ў лес у грыбы, хаця яму давалася гэта вельмі непроста. І, канешне, я скажу, што подзвіг нашего Александра Гагалушкі ў тым, што ён змог перадолець гэтую хваробу, змог зноўку служыць у царкве. І ён вельмі хацеў гэтага, і ў яго гэта атрымалася. З такой непростай хваробай атрымалася пасля вось зноўку служыць у царкве. Родныя і блізкія прыязджалі да яго і часам ішлі за ім, бо на ўсялякі выпадак, каб ён мог не ўпасці, уяўляеце? Вось, але ён адольваў і даволі хораша служыў. І было такое прадказанне яму ад набожных людзей, што такі празорлівых людзей, што ён пражыве доўгае жыццё. І ён, без малага пражыў 89 гадоў, амаль што 90 фактычна, да, вось, блізу гэтага. І я скажу таксама тое, што ў вёсцы Ракавічах збярогся цудатворны абраз Маці Божай Ракавіцкая. І вось мы можам бачыць гэтую выяву у гэтым самым храме, дзе служыў наш герой. І, канешне, там ёсць і каплічка. І ў каплічцы ёсць выява. Христос таксама, вось, жанчыны каля студні вады. Вось, і, канешне, самарянкай, Христос самарянкай. І мы можам убачыць. У тых жа Ракавічах ёсць незвычайнае месца. Па дарозе на крынічку ёсць такая пагора крыжоў. Шмат крыжоў. І напісана надпіс «Памяці безвінна забітых у 1943 годзе бандытамі за праваслаўную веру і беларускую мову айца Яна Аляхновіча, матушкі Вольгі Аляхновіч і настаўнікаў
пералічаны настаўнікі. Это іншая гісторыя, але мы можам ведаць, што ў Ракавічах ёсць яшчэ вельмі важная гісторыя, звязаная з сям'ёй святара Іана Аляхновіча. Наш герой Александр Гагалушка быў пахаваны за царквою. Варта, каб выйшаў нейкім чынам каталог працаў мастацкіх гэтага чалавека, каб магла дзейнічаць выстава ягоная, каб славутая Шчучыншчына магла напоўніцу ганарыцца такім чалавекам. А мы будзем ведаць пра Александра Гагалушку, пра ягоную сям'ю, пра не проста ягоныя лёс выпрабавання, але вернасць Богу і вернасць менавіта ў служэнні Богу, да якога пакліканы ўсе мы. Дзякуй вялікі, з Богам, да пабачэння. А ты любишь погребу долго, ты Господь дай Божественный силы, и не оставь нас Божества, мир, и удали сердце священникам воинству, и всем людям твоим, и во всяком здании благо всегда совершенно слышь, хотя здесь света, и слава славим, от Твоей Сына и Святому Духу ныне присно, и во веки веков. Аминь. Боже, имя Господня благословенно ныне и до века. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.